Добрый день всім добрым людям. Сёння працую далёка ад гародні, працую ў старай вясковай хаце, якой болей за 100 гадоў, але яна былі ўжо маладзёныя і хочуць яе прывесці у такой добры стан. Добра бачна, як гэтыя брусы паеў шашаль, караед, і добра бачна, дзе гаспадары ўжо змянілі сабе нейкія апоры, вакол вокнаў яны тут папрацавалі. Ніжні вянец, вось бачыце, што тут робіцца. Ніжні вянец па ўсяму перыметру. І нават 10 і болей. Да? Склалі такую печ сабе. І тут у нас версе таксама бэлькі. Але бэлькі засталіся старыя бэлькі, таму што вось бачна, якіх тут нехта грыз. Такая, бачыце, пабялёная падлога, тут некалі была вільгаць. І раней у гэтай хацінкі было 2 пячы. Зразумела, яна ж вялізная, гэта хацінка. Была вось тут комін шоў некалі. Вось там быў комін. Вось такая хацінка. Дай ім Бог здароўя і заробку, каб яны гэта ўсё прывезлі ў парадак. І жылі тут шчасліва, пажывалі, таму што тут, што самае адметнае, ёсць вось такі цудоўны погляд, выгляд на рэчку. Гэта ж вельмі здорава. І тут вельмі зацішна, ціха, амаль няма суседзей. Ну, Гарадзінская вобласць. Вось такая цуда хацінка. Всім усяго найлепшага. Пакуль.